Мы вырашылі зняць рэпартаж пра журналістаў, якія працуюць на Майдане, якія пацярпелі альбо якія проста асвячаюць гэтую падзею. Мы селі ў машыну, якая паехала на Чаркасы разам з калонай аўтамайдану, прыехалі туды. Там пачаўся штурм урадавага будынку. Мы вырашылі ўсё гэта засняць, здымалі, як там ляцяць коктейлі Молотова, як б'юцца вокны. Пасля вылецеў Беркут, пачаў нас лупцаваць і лупцаваў у той момант, калі быў збіты супрацоўнік Беркуту, а Сярожа Марчык, аператар, здымаў гэты момант. Білі нагамі, рукамі, мы ляжалі на зямлі, крычалі як маглі, што мы журналісты па-польску, па-англійску, па-беларуску, па-руску, усяляка яны нергавалі. Зацягнулі нас у аўтобус, там таксама пару разоў дадалі па галаве яшчэ палкамі, пасля перацягнулі ў аўтазак, патрымалі там некалькі хвілін, і хтосьці прыняў рашэнне, што журналісты пабітыя гэта не вельмі добрая ідэя, і нас выпусцілі. Нам аказалі першую там дапамогу медычную, і Сярожа, паколькі ён атрымаў больш цяжкую траўму, паехаў у бальніцу, а я паехаў ратаваць наш матэрыял, паехаў за камерай у аддзяленне міліцыі, напісаў там заяву, што былі мы пабітыя, што у нас укралі мікрафон і камеру тэлевізійную. Аднак трапіў у пэўным сэнсе ў палон міліцыянтаў, таму што, напісаўшы гэтую заяву, я спрабаваў выйсці з РОВД, але міліцыянты не далі мне магчымасць сесці ў таксоўку. Я паехаў у іншае РОВД, дзе мяне трымалі да 6 раніцы, не тлумачылі, чаму я там знаходжуся, у якасці каго, не тлумачылі, не адказвалі ні на воднае маё пытанне. Нейкім цудам я выбраўся з РОВД, дзякуючы пэўным абставінам і пэўным асобам. Пасля сустрэўся з Сярожай ўжо ў больніцы. Адтуль мы даехалі да Макдональдсу, дзе нас забраў украінскі таксіст, і так мы трапілі на Майдан. Матэрыял даробім, трошкі зменім канцэпцыю, і будзе больш артыстычны, больш смелы і больш цікавы, можа нават хоць і коштам хоць і коштам нашых насоў.